Ад наезднікаў на такіх спаборніцтвах залежыць далёка не ўсё. Тут важны настрой і паводзіны скакуна. Таму перад конкурсам галоўнае старанна падрыхтаваць коней, вычысціць, расчасаць. Яны як людзі дзеляцца удзельнікі, усё разумеюць, і калі не будзе добрага настрою, то спадзявацца на ўдалы зыход падзей не варта. У каждой лошади есть настроение, так же, как и у людей. А у лошади есть хорошее настроение, плохое настроение, и не всегда оно совпадает с вашим. Так же, как на соревнованиях. Лошадь волнуется, очень волнуется, переживает. И хотелось бы, чтобы и всадник сам поддерживал лошадь. Больш за 50 спартыўных пар у розных катэгорыях прыехалі пазмагацца на конны чэмпіянат. На сцэне спаборніцтваў, так артыстычна называюць пляцоўку з перашкодамі наезднікі, у першы дзень удзельнікам трэба ўзяць вышыню 110 сантыметраў. З цягам спаборніцтва будзе расці вышыня бар'ераў, але удзельнікі гэтага не баяцца, бо для большасці конны спорт – частка жыцця. И, честно говоря, это очень сильно затягивает, прям очень сильно. То есть вот я не могу не походить неделю, и я очень буду скучать по лошади. Даже когда болею, я быстрее пытаюсь выздороветь, чтобы попасть на конюшню. Тое, што інтарэс да коннага спорту і яго папулярнасць растуць, гаворыць колькасць новичкоў у гэтай справе і спартыўныя дасягненні. В конкуре, Брестская область одна из лучших, наверное. Мы в этом году выиграли и командные кубки и среди юношей, и среди юниоров, и Олимпийские дни молодежи. Две золотых медали и несколько призовых мест было на чемпионате страны. Наши всадники выполнили квалификационный норматив на международных соревнованиях в Литве для участия в чемпионате Европы среди юношей. Участвовали мы на этапе Кубка мира в Риге. Конны чэмпіянат на пераадоленні перашкод працягнецца 3 дні. Будзе разыграна 7 камплектаў узнагарод. Якія спартыўныя тандэмы брэшчыны іх атрымаюць, стане вядома 13 лістапада. Анастасія Секунд, Іграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».